Вітаю, шановне господарство. У ефірі короткий випуск новин. У студії для вас працює Анастасія Русецька. Запрошую. Міністр обороны Віктор Хренін ладзіць у Магілёве штогадовы збор вайсковая бяспека і абарона дзяржавы. Удзел бяруць старшыні абласных і Менскага гарадскога выканаўчых камітэтаў, а таксама вайсковыя камісары вобласцяў і Менску. Удзельнікам раскажуць пра асноўныя тэндэнцыі развіцця вайскова-палітычнага становішча вакол Беларусі, прадэманструюць парадак выкарыстання беспілотнікаў і барацьбы з імі, а таксама пакажуць дзеянні добраахвотнікаў атраду народнага апалчэння ў перадухіленні і спыненні правапарушэнняў, ахове і абароне аэрапорту сіламі тэрытарыяльнай абароны. Акрамя таго, кіраўнікам рэгіёнаў і ваенкамам прадэманструюць вайсковую тэхніку. Камітэт дзяржбяспекі прызнаў усе 12 выбарчых спісаў у каардынацыйную раду экстрэмісцкімі фармаваннямі. Дэмакратычныя сілы, у сваю чаргу, заклікаюць беларусаў галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду і тым самым, цытата, зрабіць унёсак у будучыню Беларусі. Мы стаім на парозе важнай падзеі ў гісторыі нашай краіны, першых дэмакратычных выбараў у каардынацыйную раду, ключавога органу, што будзе прадстаўляць інтарэсы нашага народу і накіроўваць працэсы пераменаў да лепшай будучыні. Гэтыя выбары не проста працэдура, гэта наш шанец на рэальныя змены. Выбары ў каардынацыйную раду трэцяга склікання пройдуць з 25 да 27 траўня. Напярэдадні выбараў Белсад зладзіць адмысловы выбарчы вечар. Прадстаўнікі выбарчых спісаў збяруцца ў студыі, прэзентуюць праграмы і адкажуць на пытанні. Эфір пачнецца 24 траўня о 21 гадзіне. Пры прыёме на працу ў пракуратуру кандыдатам прапануюць прайсці паліграф. Адпаведны загад апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. З 6 вызначаных мэтаў, дзеля якіх будзе праводзіцца так званае апытанне з выкарыстаннем паліграфу, 5 засакрэцілі. Адзіная адкрытая мэта – выяўленне абставінаў і фактаў, што перашкаджаюць прыёму на службу ў пракуратуру. У Менскім аэрапорце затрымалі самалётнага злодзея, які краў грошы ў пасажыраў авіярэйсаў паміж Менскам і Дубаем. Затрыманы 46-гадовы замежнік прызнаўся, што прылятаў у Менск на дзень-два, каб учыніць крадзяжы. Краў уночы з ручной паклажы, калі людзі спалі. Вядома пра сама меней 3 пацярпелых. У аднаго пацярпелага ў лютым прапала каля 5000 еўраў і больш за $1000 сумкі, што ляжала на верхняй паліцы самалёта. У іншага ў сакавіку падчас палёту зніклі $16 000. Злодзея затрымалі, калі ён чарговым разам прыляцеў у беларускую сталіцу. У яго знайшлі больш за $4000, пра знікненне якіх у той самы дзень заявіла пасажырка рэйсу. Следчыя распачалі крымінальныя справы за крадзяжы. Призываем пассажиров поездов и самолетов держать крупные суммы денег при себе и не оставлять их в багаже или ручной клади, а также не поручать присмотр за своими вещами малознакомым попутчикам. Польша пачала будаваць электронны бар'ер на памежных з Беларуссю рэках Істачанка і Свіслач на Падляшшы. Гэта рэалізацыя нядаўніх заяваў пра ўмацаванне ўсходняй мяжы ў сувязі з міграцыйным крызісам, выкліканым рэжымам Лукашэнкі. Пра гэта паведамляе польскі рэсурс РМФ-ФМ. Да мяжы ўжо пачалі завозіць адмысловыя слупы. На іх будуць замантаваны электронныя прылады, што дапамогуць сачыць за нелегальнымі ўварваннямі ў Польшчу з Беларусі. Плануюць узмацніць і 180-кіламетровы фізічны бар'ер. Загароды ўмацуюць, каб выключыць магчымасць разгінання прутоў дамкратамі ды іншымі прыстасаваннямі. Украіна можа выкарыстоўваць зброю, якую ёй даюць Злучаныя Штаты Амерыкі, толькі ў межах сваёй тэрыторыі. Пентагон не памяняў сваю пазіцыю ў гэтым пытанні. Пра гэта заявіла намесніца прэс-сакратара амерыканскага абароннага ведомства Сабрына Сінг. Так, мы не змянілі сваёй пазіцыі. Мы лічым, што абсталяванне, тыя магчымасці, што мы з іншымі краінамі даём Украіне, мусяць быць выкарыстаныя для вяртання ўкраінскай суверэннай тэрыторыі. Больш за 100 украінскіх беспілотнікаў былі збітыя расійскай СПА гэтай ноччу. Пра гэта паведаміла Міністэрства абароны Расіі. Дроны атакавалі аб'екты ў Новарасійску, Туапсе і Севастополі. У Туапсе Краснодарскага краю беспілотнікі атакавалі мясцовы нафтаперапрацоўчы завод. На тэрыторыі ўзнік вялікі пажар. Улады сцвярджаюць, што пацярпелых няма. У Новарасійску удар быў нанесены па нафтабазе і марскім порце. Выданне Астра паведамляе, што мясцовыя жыхары чулі 3 дзясяткі выбухаў. У шэрагу раёнаў знікла электрычнасць, часова спыніў працу грамадскі транспарт. Севастополь зазнаў атаку БПЛА і марскіх дронаў. Акупацыйныя ўлады паведамляюць пра прыпыненне працы падстанцыі, на аднаўленне спатрэбіцца каля сотняў. Порт подорвали, порт взорвали наш! Порт взорвали наш! Наш порт взорвали!
Адбыліся пунктавыя адключэнні электрычнасці, давялося адмяніць заняткі ва ўсіх школах, вучэльнях і дзіцячых садках. Украіна заявы расійскіх уладаў пра атаку не каментавала. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.